Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Набліжаецца вельмі важная для беларусаў дата 25 сакавіка. Да, сёння 18 мы ведаем, але загадзя трэба рыхтавацца да гэтай даты, бо ўсё ж таки дзень волі сам сабой не арганізуецца, і таму мы сёння і будзем размаўляць з прадстаўнікамі аргкамітэта святкавання дня волі ў Варшаве, сябрам беларускай асацыяцыі палітвязняў Олегам Кулешам. Прывітанне, Олег. Вітаю. І выканаўцаў абавязкаў прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінета па нацыянальным адраджэнні кандыдатам філасофскіх навук Павлом Барковскім. Добрый день, спадар Павел. Добрый день. Спадар Павел вось такі, хоць і задуменны, але налаштаваны вельмі па-баявому, бо ў яго, як ён кажа, матч-рэванш гэтым разам. Мінулым разам ён быў па зуме, гэтым разам у студыі. Але давайте, можа быць, з такога агульнага пытання. Святкаванне дня волі ў Варшаве. Безумоўна, беларусы тыя, хто знаходзіцца в эміграцыі у Варшаве, ну ці ў ваколіцах, да іх зварот далучыцца да гэтага мерапрыемства. Ну, у прынцыпе мы можам казаць і пра агулам пра ўсе тыя святкаванні, якія будуць адбывацца па ўсім свеце. І, дарэчы, дзе, калі і у колькі яны будуць адбывацца, гэтай інфармацыі вельмі шмат ёсць на тэлеграм-канале Святланы Ціхановскай, такая сабраная мапа кароткая, дзе будуць гэтыя святкаванні, таму што кароткая, я не паспеў паглядзець тэлеграм-канал, дзе вось былі гэтыя сабраныя святкаванні, як амаль фактычна адразу да мяне прыляцела абвестка з ЗША, дзе яны сабралі свае святкаванні, і там такі ж самы спіс, як той, які я бачыў, ну, па насычанасці, але адзін з адным фактычна не перасякаліся. Таму вельмі шмат месцаў, дзе будуць святкаваць, але пераважна тыя беларусы, якія знаходзяцца ў эміграцыі. У мяне такое агульнае, можа быць, нават філасофскае пытанне. Спачатку філасофскае, а потым жыццёвае. Таму да вас, а яно нам трэба за мяжой? І вось гэтыя святкаванні, дня волі, таго свята, якое, ну, как бы лагічна святкаваць на беларускай зямлі, а мы вот тут вот за мяжой будзем ўсё гэта рабіць. Ну, перадусім нам трэба адмаўляцца ад геаграфічнага разумення Беларусі. Беларусь гэта з'ява ментальная, то бок Беларусь там, дзе жывуць беларусы і дзе практыкуюць тое, што можна лічыць нашымі традыцыямі, нашай культурай, нашай мовай. Таму так, сёння мы знаходзімся ў сітуацыі, калі беларусаў шмат і ў Амерыцы, і ў Еўропе, і нават на іншых кантынентах, і ўсе яны, канешне ж, хочуць праяўляць сваю ідэнтычнасць, заяўляць па сабе як пра беларусаў. І таму для іх гэта свята, я лічу, перадусім фактар такі аб'ядноўчы, каб людзі маглі збірацца, гуртавацца і адчуваць сабе менавіта беларусамі. Дзень волі гэта такое свята, якое мусіць аб'ядноўваць усіх, бо гэта свята нашай дзяржаўнасці. Лагічна, канешне, што лагічней было б гэта святкаваць на радзіме. Але мы зразумеем, што ў бягучых умовах не можа быць так, як было на стагоддзе святкавання БНР, калі дазвалялася і з нацыянальнай сімволікай, і нацыянальна арыентаваным беларусам штосьці рабіць у тым жа Менску. Сёння за адну только выяву пагоні гісторыка-культурнай каштоўнасці ў Беларусі сажаюць па крымінальных артыкулах. І натуральна, што ў такіх умовах людзі проста не маюць магчымасці, нават калі маюць такое жаданне, публічна недзе святкаваць дзень волі ў Беларусі. Ці мусім з гэтай нагоды адмовіцца мы? Я лічу, што не, бо у дадзеным выпадку мы, наадварот, паказваем беларусам унутры краіны, што Беларусь жыве, што свята працягваецца, што надзея застаецца. Вот, дарэчы, вот вы кажаце про тое, што садзяць за там нацыянальную сімволіку за пагоню. Днямі так званы гісторык Марзалюк даказваў, што насамрэч не прызнана і крымінальнай ці ніякай іншай адказнасці за пагоню няма. Ну і чыста вот так фармальна, можа быць, ён і праў. Садзяць жа ж не за пагоню, а за тое, што ты з павесіўшы, скажем, там пагоню сабе, умоўна кажучы, на футляр телефона, ты такім чынам уладзіш адзіночны несанкцыянаваны пікет.
Ну, можна сказаць, што і Лукашенко не садзіць за фотаздымы, дзе ён прымае прысягу прэзідэнта перад чырвона-белым сцягам і катедрай з пагоняй. Можна таксама сказаць, што поўны лібералізм. Але мы разумеем, што не садзіць каго трэба не садзіць. Да? І, канешне, калі Марзалюк выйдзе з цішоткай у пагоні, хутчэй за ўсё яго не пасадзіць. Але ці зможа вось так выйсці ягоны сваяк і не атрымаць наступстваў. Мы гэта вельмі добра разумеем, што не. І таму у дадзеным выпадку я бы сказаў так, што, канешне, дэ-юрэ яны не могуць забараніць нацыянальны сімвал. Але ў краіне, дзе не часам, а ўжо вельмі доўга не да законаў, гэтая адсутнасць юрыдычнай падставы не з'яўляецца падставай для непераследу людзей. Ну вось, Олег, Павел все ж таки з пункту гледжання філасофскага как бы паглядзеў на пытанне святкавання дня волі у эміграцыі, а жыццёвага. Вот вы як звычайны чалавек, вот вам што з гэтага? Па-першае, а хто сказаў, што людзі не будуць святкаваць у Беларусі гэта свята? Святкаваць можна по-рознаму. Я до 23 года апошнія 3 свята правёў дзесьці за кратамі, то там і апошнія предапошнія, тому што 23 год я святкаваў зноў у Ічу, але калі быў у калоніі, я таксама ж святкаваў і все святкавалі. І ў калоніі акурат можна было таксама пасвяткаваць. Гэта будзе выглядаць дзіўна, але святкавалі. Ды я, напрыклад, дзякуй Богу, мяне пранесла, шмат чаго зрабіў на дзень волі, менавіта ў калоніі. Я гэтым ганаруся і буду ганарыцца. А пытанне пра пагоню, затрымання, ну так, ідуць сумныя навіны, уже пачалі затрымліваць, і не абавязкова за пагоню, і Марзалюка пасадзяць за пагоню, калі патрэбна будзе. Але тое, што Марзалюк шукае гэта пытанне, значыцца, з сумленнем не ўсё добра, значыцца, шукаюць нейкія апраўдальныя словы сваіх дзеянняў. Калі ты робіш шчыра, калі ты не парушаеш закон, калі ты не ідзеш супраць свайго народа, то табе не трэба шукаць слова апраўдання, не трэба тлумачыць, і чаму забіраюць за пагоню, але вы лічыце, што забіраюць не за пагоню. Чаму садзяць усіх на дзень волі на 3 суткаў Ічу. Ну, але вось з пункту гледжання шараговага чалавека все ж таки навошта яно тут беларусам, ну можна адсвяткаваць чыста сімвалічна, там сесці, я не ведаю, там с гарбаты выпіць з сям'ёй, типа там за дзень волі. Нават можна і не толькі гарбаты выпіць. Чаму не? Калі чалавек разумны, калі чалавек свядомы, галоўна ж адчуваць сябе беларусам. Я вось зараз хочу прывесці такі прыклад, ён, мажліва, не зусім будзе такі звыклы, я скажу так. Калі ось вы каталік, і вы святкуеце Пасху, альбо вы праваслаўны, вы святкуеце Пасху, возьмем 2 асноўныя рэлігіі, якія дакранаюцца да беларусаў. Што, ёсць розніца, дзе вы находзіце, в якой краіне света? Не. А гэта дзень народзінаў нашай краіны, нашай дзяржавы. Яна ўпершыню афіцыйна загучала як наша дзяржава. Гэта нашы вытокі. Гэта крыніца ўсяго, што будзе наперадзе. І, мажліва, нават, дарэчы, я хочу сказаць, дзякуй Богу, што не мы да гэтага прычасны. Не пакаленне маіх бацькоў, не маё пакаленне, не тое пакаленне, якое будзе пасля мяне. Гэта ўжо факт гістарычны, які нам змаглі здараваць продкі. Таму, дзе ты знаходзішся, ці ў гэтым істотна? Не істотна. Іншая справа, вы паглядзіце, я хочу дакрануцца акурат да таго спіса, што усе беларусы якасць на генетычным узроўні свае мерапрыемства, яны ўсе падобна зладзілі па часу. Ніхто ж не дамаўляўся ні з амерыканцамі, ні з Вільняй, ні з Чэхіяй. Яны ўсе самі зрабілі. Можа, гэта генны ўзровень, я не ведаю. Такое адчуванне. У кожнага салідарнасць свая. У нас вось такая. Не зусім ладная, але яна ёсць.
Але Зміцер, відаць, пытаўся, навошта гэта рабіць публічна, тым больш, калі людзей, якія ходзяць на святкаванне Дня волі, пагражаюць нейкімі наступствамі ў Беларусі. Ну так, і мы бачылі па мінулым годзе, што ўсё ж такі былі і нейкія там пэўныя пераследы, спробы пераследаў, ну, прынамсі, пагрозы гучалі і гучаць. Ну, возьмите пасля 6 на 26 траслі ж гэтай з точкай папер, што яны там нарабілі. Дарэчы, калі прыглядзецца, то ізноў у іх падман атрымліваецца. Швед трос цэлую сур'ёзнай сточкай папера, мы ведаем, што ў адной сточкі з'яўляецца 1000 аркушаў. А яны казалі, прыйшло 300-200 чалавек. Ну, альбо там падрабляныя выбары, альбо падрабляныя справы. А як же ж яшчэ? Ну як навошта? Па-першае, калі мы я не буду казаць пра Амерыку, там зусім зараз, мажліва, будзе іншае складанае становішча, можа быць і не. Я там ніколі не быў. І я скажу за польскі асяродак. Змены у Польшы ідуць змены па адносіну палітычнай сітуацыі, па адносінах да ўкраінцаў, па адносінах да Амерыкі, па адносінаў да беларускай сітуацыі. Ідуць змены. І калі мы не будзем бараніць сваю радзіму, мы не будзем бараніць, мы не будзем казаць, што мы беларусы, мы не зможам паўплываць нават на простае рашэнне сойма, мы не зможам паўплываць. Калі няма беларусаў, няма мовы, няма краіны. І наадварот, калі ёсць беларус, будзе жыць і мова, будзе існаваць краіна, нават калі яна часова захоплена Расійскай Федэрацыяй. Ну, гэта, як прыклад, паглядзіце, Ізраіль. Всё ж такі аднавіўся. Ну, фактычна так. Але што ж не азначае, што ў пружанах габрэі не святкавалі свае святы. Шабат. Альбо яшчэ што-небудзь. Іх я ведаю дакладна, таму што у маёй сям'і вельмі шмат з гэтым мае сувязь. Менавіта з габрэйскім насельніцтвам так уж здарылася. Другая сусветная вайна кожнаму далася складана. І я ведаю, што тыя людзі, якія жылі ў пружане, тыя габрэі не святкавалі і дні незалежнасці, і свае нацыянальныя святы, і нават калі яны не маглі іх святкаваць, яны ўсё роўна святкавалі. Зараз так і беларус. Дзе ён можа святкаваць, ён можа святкаваць і гучна, ён можа выказаць. І, дарэчы, калі вы мне кажаце, што навошта вы ходзіце тут у захадзе, то вы падумаеце тады аб тым, як я святкаваў там апошнія 3 гады. Як мне гэта там давалася? Таму што і ў гэтым годзе будзе тое самае. Некаторыя людзі сустрэнуць на нарах. Прычым матрасаў там уже не будзе, коўдры не будзе, подушкі не будзе, і куфайку табе пад голову не дадуць, таму што зараз такія ўмовы ўтрымання. Я маю на ўвазе маленькія гарадэчкі альбо гарады не калоніі і не турмы. А выйшу так. Спадар Павел, я да вас як да прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінета. Мы зараз больш как бы гаворым пра і будзем гаварыць надалей пра святкаванне Дня волі ў Варшаве, ну але ж ўсё ж такі ну вы мусіце як прадстаўнік кабінета, ну можа быць, я не ведаю, ну не адказваць, канешне, але можа быць каардынаваць святкаванне па ўсім свеце ці не? Ну вось якраз не. Бо чаму мы навучыліся, як мне падаецца, найбольш у 20-м годзе? Таму што тое, што могуць рабіць беларусы, яны могуць рабіць без асаблівага вертыкальнага кіравання. То есть тут сапраўды, як Олег і казаў да мяне, ніхто спецыяльна не абзвоніваў там тых беларусаў ЗША, Чэхіі ці Вільны і не казаў ім: вось разнарадка такая, столькі-то бюджэтных грошай размеркавана, ідзеце і святкуйце. Хто не святкуе, тыя пішуць эту дакладную ў кабінет, каб мы вам штосьці там вымову зрабілі. Не, людзі все робяць менавіта самастойна. Людзі робяць па пакліканні, таму што яны адчуваюць гэтую патрэбу.
выказацца на гэты дзень і паказаць, што так Беларусь жыве, так мы існуем, так нам гэта баліць і нам гэта важна. І тады можна сапраўды, як гэта робіць вось канал той же Святланы Ціхановскай, просто паказаць усім гэту інфармацыю, паказаць, што сапраўды падзей многа, мы не раз'яднаныя, мы аб'яднаныя, хаця і праз кантыненты, і мы гэта робім все разам. І нам для гэтага не трэба, каб хтосьці там у Менску, Варшаве ці ў Вільні сидзеў і каардынаваў все гэтыя акцыі і даваў каманды, хто дзе і што павінен зладзіць. Я нават болей магу сказаць, нават калі ты, напрыклад, Аўстралія ці Швейцарыя ці там некая яшчэ краіна, дзе не так багата беларусаў, і асабліва тых, хто пасля падзей 20-го года, ты таксама можаш святкаваць і сам. Ты можаш зладзіць гэта все. І, дарэчы, можна у той же самы офіс напісаць і сказаць: а мы ў Швейцарыі таксама будем святкаваць у выглядзе адзіночнага пікета, але будзем. Ну так, за гэта ж садзяць у Беларусі, за пагоню. Олег, а я да іншай тэмы хацеў бы звярнуцца. Вось вы мне скінулі перад нашым эфірам дакумент, распрацаваны Белполам. Ён называецца «Меры бяспекі пры правядзенні мерапрыемства Дзень волі». І там два першых пункта, дакладней, скажем так. Першы: по магчымасці спраўдзіце, навядзіце даведку про тое, хто арганізуе мерапрыемства. Другое: пры неабходнасці даведайцеся, пазнаёмцеся з маршрутам шэсця і месцам збора. Гэта дапаможа вам арыентавацца на мясцовасці і пазбегнуць попадання ў непажаданыя сітуацыі. Слухайте, мы гаворым про мерапрыемствы за мяжой. Навошта вось гэтыя, прычым першымі пунктамі меры бяспекі? Вот справіць, праверыць, хто такі Баркоўскі з Кулешам, што яны тут за кадры такія, а яшчэ і маршрут, можа быць, нават прайсці загадзя, каб даведацца, што, ад каго ўцякаць, ад каго хавацца. А вы думаеце, чаму мы звярнуліся менавіта да Белпола? Гэта людзі, якія працавалі ў сілавых структурах. Людзі, якія працавалі ў сілавых структурах, у іх ёсць досвед, па-першае, практычны досвед, тэарэтычны досвед. І дзякуй Богу, што ў нас ёсць людзі, якія стаят на нашым баку, якія дапамагаюць. Ну гэта зразумела. Мы гаворым зараз пра мерапрыемства за мяжой. Аказваецца, у чалавека, які працаваў у сілавых структурах, у першую шэрагу стаяць вось такія пытанні. Мажліва, на гэта трэба звярнуць увагу. А наколькі яны апраўданыя? Ну слухайте, мы в Варшаве. Ну, пытанне ж не толькі у непасрэднай фізічнай бяспецы людзей. З іншага боку, хто замінае тым жа спецслужбам ладзіць нейкія мерапрыемствы, выкарыстоўваючы сваіх, ну, так бы мовіць, агентаў, які будуць клікаць вас на мерапрыемства, якое нібыта адбываецца пад нацыянальнымі нейкімі лозунгамі, а па факце будзе выкарыстана зусім для іншых мэтаў. Ну, напрыклад, для таго, каб вы трапілі ў нейкія крымінальныя зводкі, ці на вас там атрымаць кампрамат, ці проста ад вашага імя заявіць нейкую правакатыўную заяву, якую вы санкцыянуеце сваёй прысутнасцю. Таму, канешне, гэта можа быць недарэмная прапанова, бо часам у нас здараюцца, калі на адзін і той жа дзень абвяшчаюць па 3, 4, 5, 10 імпрэз розныя арганізацыі. Хто яны, што яны? Ну, канешне, варта пра гэта ведаць. У дадатак я хацеў бы яшчэ нагадаць і той, хто быў у Варшаве на пачатак вайны в Украіне і цалкам адбыў усё шэсце ад пачатку да канца. Я акурат прысутнічаў. Вось акурат гэты выпадак, таму што напрыканцы, на фінальнай кропке ужо там чакала іншая пляцоўка, якія выказвалі іншыя погляды. І дэмакратычная краіна гэта не азначае тое, што маюць перавагу некі адзіны погляд. І вось прыклад. А яшчэ у дадатак таксама прыклад, калі тут
мусіць 24 ці 23 не нагадайце, я асабліва не памятаю, калі тут 500 000 у Варшаву з'ехалася палякаў, памятаеце? Марш мільёнаў сэрцаў, так? Так, марш мільёнаў сэрцаў. І я таксама быў, я пераходзіў в новы свят 7 хвілін. Просто праз новы свят перайсці 7, а можа нават болей. І пашанцавала мне, таму што ішла кабета з дзецьмі. И она сказала, ты будешь у нас за батьку, иди за нами. И перевела меня просто, потому что такая плыня людей была. Але калі я выйшаў, я глядзеў на ускрайку, людзі, якія не прасачылі, хто куды рухаецца, куды хто ідзе, яны былі згубленыя. Так, тут было шмат паліцыі, якія дапамагалі, каб гэта шэсце адбылася. То бок я лічу параянне такія жыццёвыя, скажем так, і ставіцца болей трэба не палітычна да іх, а да жыццёва, а вось да астатніх там уже ёсць крыху палітыкі. Ну вось акурат такі пра палітычнае такое ў пэўным сэнсе пытанне. Пра яго, дарэчы, нам нагадвае Вожык Патрыёт, ён мне напісаў, ну не мне, нам у чат напісаў. Просто нагадаем выпадкі, калі вяліся здымкі, таму што людзей выкарыстоўвалі ў цёмную, таму меры бяспекі патрэбныя. І вось я акурат такі ў гэтай рэкамендацыі Белпола таксама бачу такую ж рэкамендацыю. Памятайце, што вас могуць здымаць на камеры, старайцеся не трапляць у кадр крупным планам подазроных аператараў. Это сапраўды такая у наших умовах актуальная праблема. Ну то гэта праблема для людзей, якія альбо ездзяць у Беларусь, альбо маюць вялікую небяспеку за сваіх сваякоў там. Таму яны не хочуць зразумела патрапляць у гэтыя сілавыя зводкі і крымінальныя справы. Таму калі чалавек сапраўды адчувае такую небяспеку, калі ён пачуваецца у трывозе праз гэты, то трэба прымаць просто самыя элементарныя захады бяспекі. Ну вось маска, як у часы ковіду мы насілі, акуляры сонцаабарончыя, ну і вось і паспрабуй які кіпот распазнаць гэтага чалавека. Я б тут крышку дадаў іншае, тому што ну, непасрэдна моя думка, яна крышку адрозніваецца. Вся справа тым, што так, 25 сакавіка гэта не пра 20-й год. Гэта зразумела. Гэта пра Беларусь, пра сэрца, пра нараджэнне дзяржавы, пра душу беларуса. Але пасля 20-го года все равно застаўся. І тое, што шмат людзей уцекачы, тое, што шмат людзей прайшло праз краты, ёсць у них такі посттраўматычны сіндром, скажем так. То бок запалохванне вельмі моцна павялічанае. Мажліва, яно нават і дармавое дзесьці, ўжо ж занадта мы у загон ідзем, па фене кажучы. Але яно все равно існуе. І ў такім выпадку успамінайце, вось Белпол нам прапануе так, а я таксама пацверджу, все вспоминаем 20-й год. Апранулі маскі, апранулі акуляры, ёсць пластыковыя маскі, прадаюцца, дарэчы, мы іх бачылі на 26-е. Не можна нават па польскіх законах. Я лічу, што палякі разумеюць пра сітуацыю в Беларусі, і на 26-е ніводны чалавек, які ішоў у гэтай масцы, ён не быў затрыманы, яго не прымушалі паліцэйскія зняць гэту маску. Як мы жартавалі, могуць быць і карнавальныя маскі. Все ж таки 25 гэта сапраўды больш пра свята, чым пра выказванне выключна палітычнай пазіцыі. Таму калі гэта тое, што дазваляе вам захоўваць бяспеку і пры гэтым падкрэслівае святочны характар падзеі, чаму б не? То бок у гэтым сэнсе людзі павінны думаць перадусім самі па сваю ўласную бяспеку на мерапрыемствах, але па-другое все ж таки помніць, што мы ідзем не для того, каб вось у адзіночны пікет перад домам урада, дзе разумеем, што нас павяжуць, да? А мы ідзем святкаваць. Мы ідзем, каб паказаць адзін аднаму, што мы беларусы, што мы разам. І гэта наш павінен быць асноўны настрой. Калі мы вельмі пачынаем засяроджвацца сапраўды на тым, што вось небяспечна, што вось за намі ўсе сочаць, все так кепска, ну тады, па-першае, і настрою няма святкаваць, а па-другое, як бы губляецца сама рацыя. А дзеля чаго? Мы ж ідзем не дзеля проста
выхаду ці дзеля пратэсту, мы ідзем таму што для нас гэта важна. Ну Олег-то рэволюцыянер романтык, вот яму вот абы толькі на барыкады. А вот вы ўсё ж таки як чалавек цвярозы, як думаеце, вот гэтая рызыка, ну можа быць не на умоўнай, неумоўнай, але небяспекі, яна спрацоўвае? Вот ёсць ну как бы небяспека, што з-за перасцярогі, але беларусы нават паслухаўшы вашу параду і Белпола апранаць там маскі, там шарфы і акуляры, але аддадуць перавагу, ну адсвяткаваць, але ціхенька дома. Но мы не можем ніводнаму беларусу навязаць як бы жаданне ці нежаданне святкаваць. Гэта же сапраўды персанальнае. Чалавек сам вырашае, як і што ён робіць, і тут цалкам яго воля. Але натуральна, што вельмі важна, як ужо і казалі, як беларусы паказваюць сабе ў гэтым свеце. То бок калі мы заўважныя, калі мы бачныя, калі мы кажам, што наша справа працягваецца, што яна мусіць калісьці здабыць сваё завяршэнне, што наступным такі годам сустракаем Новы год у Менску, то гэта важна і для нас саміх, і для тых замежнікаў, для тых краін, якія нас прымаюць, каб паказаць, што сапраўды беларусы ёсць, яны ёсць са сваімі пытаннямі, і гэтае пытанне ніхто не зачыняе. І калі мы перастанем гэта рабіць, ну, пытанне да ўсіх нас, в прынцыпе. Дзеля чаго тады гэта ўсё было, ці не варта было заставацца ў тых жа умовах, якіх увесь час і жылі беларусы? Олег, а да вас будзе нечаканае пытанне. Я калі паглядзеў анонс вот Дня волі, і там, скажем, суорганізатары, там ці скажем інфармацыйныя партнёры, гэтак далей, ну звычайная справа на такіх мерапрыемствах. І раптам бачу фонд Паўла Латушкі. Што это такое? Я так патлумачу, што гэта і оргкамітэты все разумелі, і я таксама разумею тое, што збор зборам, але беларусаў павінна падтрымліваць і штосьці. І ёсць такія рэчы, якія трэба рабіць тэрмінова, а ёсць такія рэчы, якія могуць крышку пачакаць. Як прыклад, скажем так, аплота за сцэну яна можа пачакаць. А вось аплота, дарэчы, у мэтах бяспекі, таму што мне падаецца тое, што мне падаецца, што тут у нашых гутарках пачулі пра тое, што нібыта кожны беларус сам сабе павінен. Не. Існуе працэдура, па якой праходзяць усе вялізныя такія маршы 6. Яна усталявана з 24-го года. І нікуды ад гэтага не дзецца. То бок існуе план, якім карыстаецца паліцыя, урад, ужонды мясцовыя, да кожнага даводзіцца, дзе якая стаіць сцэна, які куды накірунак і гэтак далей. Гэта таксама ўсё дапамагае ў мэтах бяспекі. І вось гэта ўсё, як не дзіўна, але каштуе грошай. І вы ведаеце, што? Гэта не малыя грошы. Здалёк падыходзіць да пытання фонда. Я просто-напросто, ну, скажем так, нават крыху быў здзіўлены з таго, што звяртаўся да ўсіх, думаю, пачну звяртацца там, сперш абмяркуем у сваёй фундацыі, у сваім фондзе, потым яшчэ да кагосьці звярнуўся да некаторых палітычных, а тут Пал Палыч сам пайшоў на сустрэчу, кажа, давайте вырашаць гэта пытанне, яго трэба закрыць. Ну і дзівосна. Я адразу, як кажуць, ногі в рукі, і туды все распавёў, выклаў нашы, і тут даведаўся пра фонд. Ну, все астатняе напісана ў нашай ніве. Таму што, калі шчыра, я быў таксама крыху ашаломлены. Мне так кажуць, нічога, мы табе з фонду дапаможам. Як там напісаў Белпол у дачыненні там праверыць, хто там арганізоўвае гэта ўсё, праверылі фонд, а можа гэта якая-небудзь правакацыя? Ну тады ў наш бок, тады прыемная правакацыя, таму што пытанне закрылася вельмі бясплатны сыр, як кажуць. Дарэчы, наконт бескаштоўнага. Мажліва, дзесьці бескаштоўны сыр, і ён бывае горклы, але тут не мае бескаштоўнага сыра.
тут і збор мы абвесцілі менавіта з-за таго, што ну вось ведаеце, я таксама падтрымліваю гэтую ідзею. Ёсць розныя шэсці, ёсць рознае святкаванне, розныя мерапрыемства, там по-рознаму. Дзень волі, то по-іншаму. Гэта свята беларусаў. Колькі нас? 350 тысяч выехала за межу. Давайте, у Польшы колькі? 100 тысяч засталося. Я уже дзелю, як кажуць, па лукашэнкаўску ўсё на 4, як ён так любіць казаць. Дзеліце на 8 ці на колькі. Колькі застаецца? Колькі ў Варшаве? 10 тысяч? По 30 злотых? І мажліва, гэта таксама прыцягнуць і тых, хто паспрабуе адсвяткаваць дзесьці там, а я ў карчах пасіжу. Ну, гэта, дарэчы, не дрэнна, але якасць проста незразумела. Хай ідзе, ну, добра, можна сказаць, як у лешы. Вот, ты уже тут, мне уже, дарэчы, сказалі, добра вам тут у Варшаве сидзець і абмяркоўваць, як там вы зваляце палітвязняў. Прычым сказаў чалавек, які не сидзіў, але лічыцца палітвязням. Ну, я маю на увазе, не сидзеў па настійнаму, так як патрэбна. Скажыце, гэта Тоні Канавалай. Так і не адказаў ўсё ж таки, што там за фонд гэтай латушкі. Ну, я так разумею, дачынення наўпроставага да яго не мае, а толькі как бы так падтрымку як арганізатар акцыі на это атрымаў. Павел, давайте ўсё ж таки пра само святкаванне Дня волі. Як распрацоўвалі сцэнар, маршрут, усё астатняе, там можа быць, якія цікавосткі? Ну, глядзіце, па-першае, раз ужо там закранули грашовую тэму, то скажем, што у нас працягваецца збор на гэты дзень волі ў Варшаве. І гэты збор менавіта чаму мы абвяшчалі, таму што лічым, што збіраць на такія рэчы нам трэба ўсё ж такі талакой. Не браць грошы у еўрапейцаў, амерыканцаў ці кагосьці на гэта, а ўсё ж такі беларусы самі могуць гэта зрабіць, тым больш, як і казаў Олег справядліва, у Варшаве дастаткова беларусаў, каб нават скінуўшыся па цане кубка кавы зрабіць самім сабе свята. Але як мы распрацоўвалі? Вельмі проста. Мы ішлі як бы ад жыцця, як кажуць. У нас ёсць цяпер, дзякуй Богу, з ужо студзеня гэтага года у Варшаве такая класная штука, як наш нацыянальны 330-метровы сцяг. Так. І гэты сцяг будзе разгорнуты ад ужо намоленага для беларусаў месца на пляцы Трох крыжоў, там, дзе знаходіцца касцёл, дзе адбываюцца, дарэчы, многія беларускія імпрэзы. Вось ён там разгорнецца і пойдзе. І пойдзе так, як яму зручна ісці, менавіта ў кірунку пляца Замковага. У студзені мы там рабілі невялікую кропку яшчэ на Каперніка, дзе звычайна адбываюцца акцыі беларусаў, але ну, зразумелі, што гэта не вельмі зручна ўсё ж таки лагістычна спыняцца з гэтым сцягам. Ён там як змяя аплятае тады весь гэты майданчык вакол гэтага Каперніка. Так вось чаму няма Каперніка ў гэтым разам, таму што для сцяга гэта не вельмі. Так, вось там, дзе беларусам давялося ісці ўжо за нацыянальнымі сімваламі, да, не сімвалам за беларусамі. Таму сцяг пройдзе так, як яму зручна і велічна ад аднаго пляца да іншага. Ну, а ўжо на самім пляцы мы спадзяемся зрабіць мерапрыемства, дзе будзе асноўная праграма, то бок, канешне, будзе невялічкая праграма на старце, будуць выступы, прамовы грамадскіх дзеячоў, палітыкаў і музычныя нумары, але самая дзвіжуха павінна быць ужо на пляцы Замковым. То есть там мы плануем тыя мерапрыемствы, якія працуюць перадусім на супольнасць. Гэта не проста канцэрт, дзе у вас ёсць там гадзіна пастаяць, паслухаць вядомых музыкаў, хаця музыкі там таксама будуць. Але гэта мерапрыемства, дзе будуць браць удзел, напрыклад, наша беларуская школка танцаў,
якая зробіць магчымым для кожнага з нас паімправізаваць, паспрабаваць сабе ў гэтым амплуа. Ну і гэта, як паказвае мой уласны досвед, вельмі лучыць людзей. Вось магчымасць нават у простых гэтых танцах адчуць гэтую сябрыну, адчуць як бы поплеч сабе іншых людзей, гэта вельмі важна. І вось такого кшталту праграма у нас плануецца на фінальнай кропцы, то бок так выступяць палітыкі, так будуць зробленыя тыя заявы, якія мусяць быць зробленыя ў сувязі з гэтай святочнай датай, але ўсё ж такі асноўная гэта супольнасць, гэта сустрэча людзей, гэта камунікацыя паміж імі, гэта жывая атмасфера і радасць ад таго, што Беларусь жыве. Олег, ну я так разумею са слоў Паўла, ну калі хтосьці вот не бачыў праграму, уявім, што я не бачыў, так вот две кропкі, ну адпраўная, і там будзе і пэўная імпрэза, ну і безумоўна канцовая на пляцы Замкова, дзе вялікая. А можна больш падрабязна, што, якія палітыкі з тых, што можа быць не надакучылі яшчэ беларусам слухаць, што там апроч танцаў, што яшчэ будзе? Ну, па-першае, крышку удакладню наконт сцяга. Вся справа ў тым, што сцяг, скажем так, болей навучальна мы выкарыстоўвалі 26-го, ён застаецца ў нас у Варшаве, і па жаданню уладальнікаў сцяга ён будзе выкарыстоўвацца толькі адзін раз у год, менавіта на дзень волі. Дзякуй Богу, 26-е дапамагло, павучыліся як яго, таму адсутнічае Каперніка. Шкада, але беларусы таксама чымсьці павінны, як гэта кажуць, цярпілы, цярпіце далей, збірайцесь на сваём Каперніка, толькі не ў гэты дзень. Насамрэч не. Так, будуць у нас і лідар гурта «Дзецюкі», і будзе ў нас таксама Лесь Дзянісаў, будуць у нас дудары, таксама будуць выступоўцы, і адкрывае. Чаму менавіта варта прыйти на самы пачатак, таму што адкрывае усю нашу падзею гэта Вячеслав Барок. Я вам шчыра магу сказаць, што мне вельмі цікава слухаць яго аповеды, яго выступы аб тым, якую думку ён хоча данесці да людзей. Ну, мажліва, нават я не настолькі беларус, колькі ён. Я не ведаю. Мне так падаецца. Гэта настолькі адукаваныя словы, шчырыя словы. Будуць, канешне, выступаць і палітыкі. Безумоўна, будзе выступаць адны з нашых лідараў. Ось таксама Паўла будзе выступаць. Браці выступ. Ось таксама і Паўла Латушка будзе выступаць. Ад беларускай асацыяцыі будзе выступаць Ірына Шчасная. У гэты раз прынялі так. Пабачым, можа быць, будзе такія цікавосці, пра якія адразу не раскажаш. Таму што, ну, такое жыццё пакуль што складанае. Што тычыцца ад таго, што будзем рабіць і мы ў тым годзе ладзілі дранікі, і ў гэтым будзем годзе ладзіць дранікі. Дарэчы, самае топавае мерапрыемства, як паказаў мінулы год, такой чаргі не было, відаць, да сцэны, як была да таго намёта, дзе стаялі гэтай патэльні з дранікамі. Таму вось бачна, што беларусы нават за мяжой не гатовыя ад некаторых сваіх традыцый адмаўляцца. Ну, калі ўлічваць, вот як это, памятаеце байку про тое, як вот начинал есть дранікі, і чым больш еў, тым больш вот неяк вот пранікаўся думкай і разуменнем, так і тут, да, спрацоўвае. Я хацеў бы яшчэ сказаць і тое, што, мажліва, мне такі кпін зараз прыляціць. А вось вы не хочаце дакладна казаць ўсё, што ў вас там будзе адбывацца? Конечно, прыляціць. Так вось адлеціць. Калі ўсё распавесці, ну, мы згубім частку людзей, якім цікава. А можа, штосьці будзе такое, аб чым мы замоўчваем, і будзе вельмі цікава. Ага, то есть Будет пойду... очень интересно. Да, что ж там будет интересно? Ну вот, дарэчы, адказ, в принципе, на пытанне Вожыка Патрыёта прагучаў. Ці будуць у гэтым разам дудары? Атрымалася у Олега закласці гэтую традыцыю, пытаецца ён. Атрымалася? Так, і мала таго, дудары ўжо будуць міжнародныя.
Вось так так атрымалася, што дудары яны жывуць самі, квітнеюць самі, распаўсюджваюцца самі, навучаюцца самі, у них свая школка і гэтак далей, але асяродак іх павялічваецца. Зараз яшчэ прымае у нас удзел украінскія дудары, будуць прымаць удзел у нашым шэсце. І я лічу, што гэта вельмі прыемна. Дарэчы, там таксама і украінцы, і беларусы. Ну, для мяне цікавостак будзе нямала. Вось вельмі шкадую, што не ўдалася яшчэ адна задума, якую, дарэчы, Олег таксама падкінуў. Вельмі была б крэатыўная імпрэза, але пакуль не будзем раскрываць, можа ў наступным годзе яна якраз рэалізуецца. Дарэчы, вось дудары сталі традыцыяй, вот як былі мінулы раз, вот зараз гэтым вот, праўда, перараслі ў міжнародны фармат, як кажа Олег, але чаму не стала традыцыяй, ну прынамсі пакуль што вы гэта не агучылі, прысутнасць на святкаванні Дня волі ў Варшаве Ціханаўскай? Ну, таму што, па-першае, Дзень волі не толькі ў Варшаве, скажем так, а што беларусы Вільні менш, як кажуць, вартай Ціханаўскай, чым беларусы Варшавы. Папросту так атрымліваецца, што ў гэтым годзе не супаў графік візітаў менавіта з гэтым нашым мерапрыемствам. Всё ж такі мы яго ладзім таксама, ну, трошкі ў іншы дзень, не 25-го, вырашылі, што будзем всё ж такі рабіць 23-го, бо, ну, такі дзень выходны, ён мае больш шансаў на тое, каб згуртаваць людзей, менш магчымасцяў самім сабе сказаць: ай, ужо цэлы дзень адпрацаваў, дык куды яшчэ там на ноч перціся святкаваць. Заўтра раніцай зноўку... І заўтра ізноўку ісці на працу. Таму вось мы вырашылі, што будзем рабіць у нядзелю, заўчасна трохі, за 2 дні, але з іншага боку гэта магчымасць ўсё ж такі людзям сабрацца у нядзельны выходны дзень і прайсціся разам. Ну і так, не будзе ў гэты раз Ціханаўская, але будзе намеснік старшыні кабінета, в прынцыпе, другая фігура у гэтым дэмакратычных сілах, таму ўжо не настолькі абдзеленыя гэта Беларусі. Павел Баркоўскі. Не, Павел Латушка якраз. Ну, Павел, а там ужо там это уже нюансы. Гэта не азначае, што офіс не прымае ўдзел, дарэчы, у мерапрыемстве. У гэтым годзе мы ўпершыню, ну, раней, ведаеце, я уже не першы раз удзельнічаю у стварэнні такіх шэсцяў альбо такіх імпрэз вялізных і так далей, і рабіў я гэта яшчэ ў Беларусі. Заўжды яно, давайте вось, каб зацікавіць людзей, там лагатыпы альбо яшчэ што-небудзь, самыя такія. У гэтым годзе тыя, хто прымаюць удзел, тыя рэальна штосьці рабілі. І я лічу, што на будучыню так застанецца. Дарэчы, калі кажам пра вот нейкія такія новыя традыцыі з дударамі, зразумела, і гэта добра, там іншыя традыцыі са сцягам тым жа самым, але ці атрымаецца зладзіць такую традыцыю далучэння да святкавання беларускага свята іншых народнасцяў? Ну, напрыкладу, беларусы заўсёды ходзяць падтрымліваць украінцаў на іх акцыі, а украінцы? Ну, я са свайго боку пастараўся данесці гэта украінскаму боку, я спадзяюся, атрымалася. Вось, там паглядзім. Тут, можа, нават болей да Паўла пытанне. Павел? Ну, натуральна, мы кожны раз імкнемся пашырыць прысутнасць не толькі паміж сваіх там палітыкаў, але прыцягнуць таксама партнёраў, то есть тых жа польскіх палітыкаў, скажам, ці украінскіх, калі казаць пра нашу тут сітуацыю, у Літве, літоўскіх, натуральна. І ну, тут трэба разумець, што часам камунікацыя ідзе добра, у нас з'яўляюцца такія асобы на мерапрыемствах, часам не, але ну, заўсёды гэта вельмі складана казаць загадзя, ці атрымаецца ці не, таму што ну, гэта людзі звычайна вельмі занятыя і ну, ім цяжка бывае адказаць дакладна. Я зараз нават не пра палітыкаў, а пра шэраговых украінцаў, там, скажем, мясцовай дыаспары. А шэраговыя украінцы 100% прыйдуць, я гэта ведаю. Таму што ў тым годзе таксама прыходзіць. Ну, от я, в прынцыпе, пра гэта і пытаўся. Знаеце, палітык, у нас сваіх хапае палітыка, а от звычайных людзей, якія вот такую падтрымку...
І гэта, дарэчы, таксама залежыць ад беларусаў. Вось ведаеце, я прымаю удзел у штотыднёвых, штонядзельных акцыях Варшавы і спрабую людзям распавесці і данесці, што насамрэч кожны чалавек можа зрабіць і вельмі шмат. Настолькі шмат, што нават мы можам здзівіцца, колькі можа зрабіць кожны чалавек. Людзі ходзяць на працу. Берем Бедронка. Там украінцы, беларусы працуюць і палякі. Паразмаўляў на працы. Той, хто вольны, прывёў з сабой. Гэта ад нас залежыць. Ад саміх нас залежыць, як мы правядзем свята. Ці пранесем мы адзін раз у год гэты сцяг. Ці звернем мы ўвагу польскага грамадства на тым, што мы існуем. Ці не дамо мы згінуць самой беларускай нацыянальнай думкі. Таму што насамрэч гэта даволі сур'ёзна. Ведаеце, тут асабліва калі толькі палітвязні прыязджаюць, да іх пачынаецца: а распавядзіце, а як там, што там, а як там, што там. 3-4 месяца не ўсім станае цікава, там новыя прыязджаюць і гэтак далей. А тут усё проста. Як я кажу, все складанае можна разглядаць і простым пытаннем. Калі тут яшчэ вагаешся, ці трэба ісці, ці не трэба ісці, а ты падумай за тых, хто вось толькі прыехаў і толькі там сидзіць. Тых, што адтуль яшчэ трэба вывесці, вельмі шмат. І вы тут на Еўрарадыё робіце шмат перадачаў, тлумачыце людзям аб візавым пытанні. Вы думаеце, польскі бок палепшыць альбо зменіць візавае пытанне, што гэта выцягне толькі латушка? Не. Яго аднаго мала будзе. Так, тое, што ён выцягвае гэта пытанне і штосьці спрабуе ўсімі сродкамі якасць, усімі намаганнямі яго вырашыць, гэта ёсць. Так, прыязджае... Ну, не толькі ён, і все палітыкі. Все палітыкі. Светлана Георгіевна прыязджае, таксама першаснае пытанне, оно такое ж самае паўстае аб легалізацыі, аб візавым пытанні, гэтак далей. Але мы можам зрабіць і надта болей. Калі ідзе людская плыня, перед ёй не можа ніхто ўстаяць. Тут Олег закрануў філасофскі аспект, таму я не магу не адрэагаваць. Вось вы тут у студыі ўжо колькі гадоў займаецеся пошукамі нацыянальнай ідэі, ўжо брэндам стала, можна сказаць, Лукашыку ёсць наша нацыянальная ідэя. Вось, тым не менш, вось тая думка, якая прагучала, што па вялікім рахунку беларусы выходзяць 25 сакавіка зноў-такі ў пошуках сваёй нацыянальнай ідэі, у тым, каб яе сцвярджаць нанова і нанова. Кожны год, як мы адзначаем Новы год, ну, як гэта была архаічная традыцыя, каб Новы год наступіў, да? Каб штосьці адбылося. Так і беларусы, яны прыходзяць святкаваць сваё свята, каб Беларусь зноў жыла наступны год. І гэта важна для многіх з нас адчуваць, што вось ёсць гэтая нацыянальная ідэя, ёсць Беларусь, ёсць тое, пра што можна сказаць, жыве. І вось у пошуках гэтай самай нацыянальнай ідэі і заклікаем вас паходзіць 23 сакавіка ў Варшаву. Вот так вот. Гэта яшчэ і салідарнасць у дадатак. Вот так вот, это вам не дыялектыка якая-небудзь, тут вот сур'ёзныя рэчы. Ну, Олег, на завершэнне давай все ж таки конкретно по час, дата, маршрут. Сперш пра грошы. Ну, хто б сумняваўся, конечно, так і скажуць. У гэтых вот уся справа тым, што мы агучылі колькасць грошай, якую хацелі бы атрымаць, каб у нас усё дакладна прайшло. Па-другое, я веру, што мы зможам гэтыя грошы сабраць. Па-трэцяе, мы звярнуліся да розных пляцовак, якія нам таксама дапамагаюць, закрываюць нашы некаторыя пытанні. І самае апошняе, рашэннем оргкамітэта все грошы, што у нас застануцца пасля гэтага, мы не будзем пераносіць на наступны год, мы не будзем пераносіць на іншую імпрэзу. Мы проста іх аддаем на дапамогу палізнявольным. І я болей магу сказаць, яны пойдуць у Беларусь. За гэта
я адказна могу сказаць. Таму раім ну і заклікаем далучацца да гэтага збору. У любым выпадку беларусы мусяць самі фінансаваць свае імпрэзы, свае святы, свае нейкія даробкі. Ну і безумоўна вельмі добра, калі штосьці застанецца. Будзем спадзявацца, што застанецца шмат, і гэтыя грошы пойдуць на падтрымку палітвязню. Ну а цяпер болей падрабязна напрыканцы. 13:00. Прыходзьце за некалькі хвілін раней, зашмат не трэба, за 5, за 7. Чаму? Вось сягоння выпадак. Трэба разумець, што Польша таксама рыхтуецца да некаторых падзей сусветных. І тое, што апошнім часам ёсць такія збоі ў працы метро, гэта кажуць аб тым, што гэта ідзе таксама павучанне, то бок не сыходзі філасофію, скажы на грамадскі транспорт. Карацей кажучы, прыходзьце троху раней, чым 13:00 і а 13 пачынаем на плаце Трох Крыжоў. Прыблізна гэта займе ў нас там хвілін 30, так, прыблізна так, і рушым. Чаму 30? Таму што сцяг 330 метров, не 250, не 600, як тут блыталі ўсе сродкі масавай інфармацыі. 330 метров. 33. 333. Нет, 33, 330 метров. 330 метров. Ну і вот это ж зразумела, што і таму 30 хвілін трэба для пачатку імпрэзы. Ну, фактычна... Мне как бы логіка не вельмі зразумела, но раз Олег так кажа, значыцца да. Яго разгарнуць і трэба. Дарэчы, дзякуй беларусу, які нам дапамог, і ўжо на фінальнай кропцы у нас будзе новая прылада, на якой гэты сцяг будзе захоўвацца. Гэта чалавек зрабіў сам, нам дапамог, цалкам зварыў всю гэтую прыладу, і таму я лічу, што згортванне сцяга будзе не так, як на 26, будзе надта прасцей і хутчэй. Ось, рушым все з пляца Замкова пасля выступаў некаторых і палітыкаў, і грамадзян, і актораў. Рушым на пляц Замковы, дзе все асноўныя падзеі. Карацей, прыходзьце да 13 на пляц Трох Крыжоў, калі хочаце спачыніцца да 330 метраў нацыянальнага гонару і годнасці. Каб разам несці гэты нацыянальны гонар і годнасць з пляца Трох Крыжоў на пляц Замковы і такім чынам даядноўвацца, як сказаў спадар Павел, да фактычна беларускай нацыянальнай ідэі. Дзякуй вялікі. Ну што ж, трэба нам уже, на жаль, развітвацца. Я нагадаю, што у нас у студыі былі сябра Беларускай асацыяцыі палітвязняў Олег Кулеша і выконваючы абавязкі прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінета па нацыянальным адраджэнні Павел Баркоўскі, такі адны сябры аргкамітэта па святкаванні Дня волі ў Варшаве. З вами працаваў у студыі Зміцер Лукашук. Так што, калі ласка, далучайцеся да імпрэзы 23-го. Нагадываю яшчэ раз о 13-й гадзіне. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Ну, и не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек и расширяйте, коли для вас это не забудьтесь про сбор.